Яскравыя адметнасці Вялікадня і па сённяшні дзень захоўваюць у вёсцы Лобча Лунецкага района. У сённяшнім выпуску праграмы «Берасцейская скарбніца» я пазнаёмлю вас, шановныя гледачы, з цікавым мясцовым абрадам, які называецца зралцем. Христос воскрес! Воистину воскрес! Вот моя Надька, я ж вас ждала. А як вам, баба Настя? З зралцем, з подаруночками. Во! Что ты вместе? Вот тобі подаруночки. А саме головне хусточка, моя ж ти бабулечка. Анастасія Івановна, а ви ніколи не чула такого слова «ралцо», «зралцем». А що це таке? Зралцем, може, це слово говорилося раніше з ларцем. Тому що зралцем це виходить, що приходить з подарком. І не просто, може, раніше в якусь скарбонці того подарка і приносили. Хто його знає? Бо це ж обичай то старинний. Це не то, що він вчора чи позавчора там произошов, а це здавна. То я думаю, що це просто з подарком. Бабуля таксама рыхтавала доўгачаканым госцейкам гасцінцы – рушнік, яйкі і булку. Ой, дай же в этой хате дитя подержати. Ну дай же. Ох, ти ж моя золотея. Ох, яка ж нехорозна. Ой, баба Настя, да що правда таке нехороше? А чому ви так по-агіднаму назвали гэта дзіцё нехорознае? Да. Но это ж такий обычай, что нельзя дитя хвалить. Даже вот есть такая прикмета, если дитя похвалили, даже чужий человек, если особенно похвалил, то ты додому зашел и правую ручку ему обязательно помой. Гэта каб не сурочыць? Да, урок снимается. Хай у твоей хаты каждый год прибывает по дитяти, у каждый куток. То дочка, то синок. Ну невже ж, а баба буде тільки пупи, в'язати, да подарунки получати. Ну, заслужу ти получиш. Бабка-павітуха – гэта і ўрач, і дарадчыца, і памочніца. В те время, як роди, звісно, всі ж перепужані, всі насторожі. Хоч і родили, баба вже і те дитя, як той каже, і завернула, і матері подала, та й додому пішла. Хто там те время думає про які-то подарки. От поэтому. Хорошо, як іще Пасха попадає до от іменно свята. Добре прийти з подарочком, добре отримати за те, що заробила. Нічога не випадала з-пад яе пільнага погляду. Адразу адчула – на немаўляці ёсць сурокі. Зараза вернуться, приступи, поможи, подивишся уроки, от раби Божої Катерини, одведи. Там, де вітер не віє, де сонце не гріє, де вода вбуває, хай там все погане від Катерини пропадає. Баба розпознала, що вже ж хто-то побачив, хто-то так подивився. Ну таким буває, чоловік не хоче поганого, ну взгляд його такий, от глянув і все. І вже дитя плаче, вже воно неспокійне. А навошта було дзьмухаць на яго? Ну, а дьмухать, це теж свого роду, якби ці уроки симає, видуває гебеш з воздухом своїм. Прасіла бабуля у Бога добрай долі для дзіцяці, а яшчэ, каб спакойным было і не прачыналася па начах. Сына Святого Духа. Это должен быть и дар такий от Бога, что он може помогти. От ему свыше дано, що в його є така власть, що він може допомогти чоловіку. Є такі шептуни, що вони від усього лечать. А є тільки від одної хвороби. От одна вміє від уроків, а друга від переполоху, ну, як спужаєшся, друга вміє. Третя вміє від живота. Ну і не кожна ж ведала гэтыя замовы? Нет, конечно. Во-первых, вони, ці замови передавалися тільки, якби, ну, по наследству. Христос воскрес! Воістину воскрес! Христос воскрес! Воістину воскрес!
Няма лепшага падарунка ў хаце, як гасцей на свята прыймаць. Велікодны стол так і ломіцца ад багацця смачных страў. Пачастуюцца жанчыны, паднімуць чарачку, да і душэўную песню заспяваюць. Концы греблі вели, я гори не стелеса, стоїть милий чужої жони конь, дай не розійдеться, стоїть милий чужої жони конь, дай не розійдеться. Любилися, кохалися, як кинулися дочки в лісі, а тепер розійшлися, як дорожки в лісі, а тепер розійшлися, як дорожки в лісі. От хороша пісня. Що ви саме як прийшли? А де ж ви мужику поділи своїх? А вони в яйця б'ються, битки вибивають. У кого моцніше яйця провірають. Яйця в кармани і пішли. І друг з другом б'ємося. Раз, ворочаємо. О, все, битка. Я забираю, тому що я виграла. Святую ноч суботы на нядзелю належала праводзіць у начных дбаннях. Гэта час малітваў і глыбокага ўсведамлення ўрачыстасці Вялікадня, яго сакральнага сэнсу. Спаць было грэшна. Не расстилать кровати. Так ложиться. Не раздеваться. Вот это тоже не должно обутыми, а не раздеваться. Так, як ходишь, так ложись, можешь прикрыться пледиком или чем, но кровать, чтобы была засланная. Святую ноч, як ляжете спати обутими, нікому не сказавши, без огласки, у ліс, у полі можете ходити без опаски і не зачепить вас ні гадюка, ні слимінь, ні вужака, не вкусить вас гад аніякий. Тыя, хто адмовіцца ад сна не здолеў, прачыналіся вельмі рана. У гэты светлы дзень прынята рабіць добрыя ўчынкі і дарыць адзін другому падарункі. Таму з самай раніцы вёска ажывала, напаўнялася вясёлым гоманам. Дзеці спяшаліся наведаць сваіх бабуль і іх росных бацькоў. Ладно, розбирайте. Ага. Дякую. От молодці. А моя мама теж накрасила. І моя. Ось, які ж ваші мами молодці. А мені ще брат і смолянку зробив. От навибиваєм яєць. Яйцо выпивали, туда заполняли смолу, покрасили. Не видно дырочка, что там малюпущенька такая. Все, смолянка, бьемся. Конечно, смолянка все выиграет. Или утиное яйцо покрасить. Что куриное, что утиное. Конечно, утиное, оно крепчайшее. Цудадзейныя ўласцівасці надаваліся ўсяму асвечанаму ў царкве. Ходите, но я вас вилечками повикачиваю. Ходите. Вот, мої дороженькі внучки. А ну-ка, давай по очереди. Ага, по лицу, по тварику, щоб не кусали вас літом комарики. От, і давайте ножці. Салом освященим помажу ваші ручки. Ото, одна одну передавайте, а ну-ка. Ага. Щоб не кололися ваші ручки. Традиції, які ми сьогодні показували, традиція, вона вельми цікава і вона зараждається від наших продків. І ось гэтыя
продкі, якія нас гэтаму абучаюць. Хочацца, каб яны не прападалі назаўсёды, а заўсёды заставаліся з намі, каб мы маглі перадаваць гэтыя традыцыі нашым сем'ям, дзецям, нашым правнукам. Хачу, каб народная творчасць, каб наступнае пакаленне ведалі яе, любілі, ведалі родны дыялект, народныя песні, байкі, казкі. А таксама хачу, каб народная творчасць, якая была раней, тая, якая захавалася да сённяшняга часу, была і ў будучым, і каб людзі яе не забывалі і шанавалі. Себя узнаю что-то новое, что были в те времена, как наши продки жили. Усе ад малога да вялікага дружна пусціліся ў кракавяк з падыспаннем. Кракавяк, там падыспан, мне было лягчэй іх вучыць. Не ведаю чаму, но іх лягчэй вучыць. Лягчэй, чым што? Чым сучасныя танцы. Яны прыгажэйшыя, новыя для нас, для маладзёжы. Час няўмольна бяжыць наперад. Мяняецца свет, разам з ім і чалавецтва. І жыццё дыктуе нам іншыя звычаі. Але як бы там ні было, цеплынёй у сэрца адгукаецца ўспамін пра родныя мясціны, шчырыя бяседы ў коле родных, дарагіх людзей. І кожнаму хочацца лепшай долі. Але ж ці будзе яна такой, калі не захавае мінулае? У хрысціянскіх вернікаў існуе мноства спосабаў роспісу велікодных яек. Напрыклад, фарбаванкі выкарыстоўвалі ў якасці рытуальнай ежы, а пісанка стала традыцыйным падарункам для Вялікдня. Зрабіць яе зусім не складана, і дапаможа нам у гэтым старшы выкладчык псіхолага педагагічнага факультэта Марчук Марына Владзіміровна. Марына Владзіміровна, раскажыце, калі ласка, што нам патрэбна для таго, каб сваімі рукамі зрабіць пісанку? Для гэтага нам патрэбна яйка, абавязкова. Мне здаецца, найлепшых, калі яно белае. Не рыжовенькае, не жоўценькае, а белае. Зараз мы будзем выкарыстоўваць адварное. Але раней, яшчэ ў паганскія часы, выкарыстоўвалі толькі жывое, сырое яйка, якое павінна яшчэ мець магчымасць даць жыццё. Раней для пісанак выкарыстоўвалі распалены пчаліны воск. У нас замест яго звычайная свечка. Дарэчы, зрабіць спецыяльны інструмент можна самастойна. Для гэтага трэба ўбіць у аловак або палачку тонкі цвічок з плешкай прыкладна ў 2 мм. Чым меншы цвічок, тым далікатней і ўзор. Кожная майстрыха сама вызначала, чым ёй зручней працаваць – доўгім ці кароткім, тонкім ці таўчэйшым інструментам. Мы нагреваем цвічок, трымае вось за палачку, потым мы яго акунаем у сцеарын і потым ставім кропельку. Гэта першы знак, першы элемент, які мы павінны навучыцца рабіць. Узоры на шкарлупіне – гэта не проста мастацкая фантазія чалавека, а тое, што кожны узор мае сваё значэнне. Так, нашы продкі нават нічога не рабілі проста так, дзеля забавы. Усё мела сэнс. Усё мела сэнс, і заўсёды гэта помнілі. І кожная яйка, калі брала майстрыха ў руку, яна ўжо ведала, каму яна будзе пісаць. Кожны арнамент – зашыфраванае пажаданне для сваіх блізкіх і родных, кветачкі для дзяцей і маладых дзяўчат, каб здаровымі і прыгожымі былі. Ружа для дачкі, каб добра склаўся жаночы лёс. Сталаму гаспадару з пажаданнем шчодрага ўраджаю і багацця дарылі пісанку з кропкай у ромбе. Кропка – зерне, ромб – зямля, засеянае поле. Вось я гляджу, што ўзоры на пісанках яны супадаюць з узорамі ў ткацтве. Ну вось, напрыклад, кропка – гэта сімвал урадлівасці, сетка – гэта абарона ад злых духаў. Абавязкова у нас не было такога, што адно мастацтва адмежавалася ад другога. Не, мастацтва народнае, яно было
у одном, скажем так, сэнсе і узаемапраникновення розных мастацтв одно другое было. І рамёствы таксама. Мы бачым зорку і у разьбяра, мы бачым зорку і ў пісанкі, мы бачым яе і ў выцінанкі, мы гэту же зорачку бачым і на рушніках. Гэта ўсё было так вельмі звязана адно з другім. У засушлівых рэгіёнах малявалі кроплі вады, а калі дажджыла, прасілі сонца. Колас кропак – гэта сімвал сонейка і ўвогуле цэлага сусвету. Кропелькі ад яго – сонечныя прамяні. З гэтых немудрагелістых элементаў лёгка атрымліваюцца і іншыя, больш складаныя ўзоры – кветкі ці крыжы. Браліся за пісанкі ў чысты чацвер. Перад пачаткам працы варта было паспавядацца, і ўсё навокал было чыстым. Ад думак да кашулі, рук і абруса. Калі людзі збіраліся, жанчыны асабліва з якой-небудзь працай, яны спявалі. А вось калі пішаш пісанку, то нават і спяваць не хочацца. Настолькі гэта таінства. Нічога іншага рабіць не трэба, толькі пісаць і думаць пра тое, што робіш. Навошта ты гэта робіш? Ну, калі гэта вось такі сур'ёзны абярэг, то, мабыць, яго па-асабліваму потым і захоўвалі? Па-асабліваму захоўвалі. Ад Вялікдня да Вялікдня яны жылі за іконамі. Я яшчэ помню, як у маёй бабулі мы перад Пасхай як ужо прыбіралі, і на чысты чацвер мы гэтыя пісанкі мы іх выносілі з хаты, але бабуля казала, што іх не трэба закопваць. Яны як бразготачкі, яны ж захаваліся. Бачыце, мы ж імі можам... Вось, яна ж стукаць, яна там, яна толькі ўсохла. І бабуля казала, што не, вы іх не закопваеце, вы іх хаваеце ў сутнічык, і потым, як цяжкія часы прыйдуць, мы ім пацішацца будзем. А вось раскажыце яшчэ больш пра сімволіку колеру. Вось чырвоны – гэта жыццё. Уже калі мы кажам пра белы колер, гэта тое, што на няпёсах. А вось прыгажосць зямлі, жыццё прыгожае, гэта чырвоны колер. Чырвоны колер заўсёды ў славян быў вельмі важным колерам у жыцці. Чырвоны, белы і чорны, як наш арнамент. Акуратна апускаем пісанку ў адвар цыбульнага шалупіння. Для больш насычанага колеру можна дабавіць і ржавы цвік. Калі выкарыстоўваць адвар рознай канцэнтрацыі, пісанкі атрымаюцца шматкаляровымі. Белыя – гэта першае, што мы намалявалі, потым апусцілі ў цыбульнічык, потым вось гэтыя кропачкі мы праставілі. І потым апусцілі ўжо ў цыбульнік з ржавым цвічком. І такі ён, бачыце, такі карычневы колер атрымаўся. Праз паўгадзіны дастаем нашу пісанку, прамакваем яе сурвэткай. Робім гэта беражліва, каб не пашкодзіць васкавыя малюнкі. Каб яны сталі белымі, воск патрэбна выплавіць. Пад цеплынёй свячы ён тае, скочваецца быццам слязінка. Сціраючы анучкай воск, адначасова мы і вашчым пісанку, надаём ёй матавы бляск. Пісанкі – атрыбут не толькі велікодных святаў, не абыходзілася без іх і сёмуха. У гэты час наваколле палае зелянінай, таму і пісанкі былі адпаведнага колеру. Я помню, як пісаначку яшчэ бабуля клала пад парог, калі скаціну выганяла першы раз на Юрія. Таксама пісанку пад парог хлевайна выкладала. Там свае былі знакі, свае былі сімвалы. Пісанкай абціралі кароўку. Таксама гэта было цікава. Вербачкай яе так пабівалі, выганяе яе першы раз. Ну, вось і атрымалась у нас першае яечка. Яго вельмі прыемна браць у рукі. Яно яшчэ цёплае. Яно як быццам жывое. Яно як частка мяне. Пісанка – не проста прыгожы сімвал свята, незвычайны падарунак. Гэта абярэг, што ахоўвае сям'ю ад ліха і гора.